Вітаем вас у эфіры Беларусь-3, навіны культуры на календары 10 сакавіка. Гэтым разам мы раскажам пра ўдзельнікаў фестывалю дзіцячай творчасці «Рускі партрэт у беларускім інтэр'еры», агучым цікавыя праекты тэлеканала «Беларусь-3», завітаем у такійскую кавярню, дзе наведвальнікаў абслугоўвае робат, і даведаемся пра пластычны спектакль «Мім», што нядаўна з'явіўся ў сталічнай афішы. Міжнародны фестываль мастацтва «Арт Мінск» упершыню пройдзе ў Мінску з 27 красавіка па 20 мая. Форум аб'яднае вядучыя галерэі, музеі і прасторы, а таксама дасць мастакам і пакупнікам карцін магчымасць даведацца адзін да аднаго. Удзел у ім прымуць мастакі, якія працуюць у любых відах і тэхніках выяўленчага мастацтва. Больш пра цікавыя культурныя мерапрыемствы, якія гэтымі днямі ладзяцца ў беларускай сталіцы, даведаемся ад нашых карэспандэнтаў. Ракеткі зроблена ў Ізраілі. Такая выстава адкрылася ў мастацкай галерэі «Універсітэт культуры». Пляжны тэніс, які аб'ядноўвае якасці пляжнага валейбола і тэніса, даўно стаў ізраільскім брэндам, нацыянальным відам спорта і неад'емнай часткай жыцця ізраільцяніна. Экспазіцыя прадстаўляе звычайныя драўляныя ракеткі, якія пераўтварыліся ў сапраўдны твор мастацтва. Унікальная выстава – вынік супрацоўніцтва буйных мастакоў, аб'яднаных агульнай ідэяй, якая належыць ізраільскаму мастацтвазнаўцы Яфе Меір. Ідэя ў мяне ўзнікла 6 гадоў таму. Я звярнулася да ізраільскіх мастакоў, і яны адгукнуліся з задавальненнем. Упершыню выстава размаляваных ракетак была арганізавана ў Берліне. Экспазіцыя вельмі яскрава дэманструе ізраільскі каларыт. Вельмі важна паказаць яе ва ўсім свеце. Это много художников, которые создали вместе общую идею создать что-то красивое из очень, как сказать, что-то ежедневного. На израильском пляже такие матки находятся всегда и везде. И сделать из них искусство, это, как сказать, показать что-то выше в духовном смысле. У рамках выставы прайшлі майстар-класы па роспісу ракетак і праграма пясчанай анімацыі. Напярэдадні дня яднання народаў Беларусі і Расіі ў Жлобіне пройдзе фестываль дзіцячай творчасці «Рускі партрэт у беларускім інтэр'еры». Свята было задумана 17 гадоў таму і прысвечана яднанню двух славянскіх народаў. Яно праводзіцца раз на 2 гады і ўжо стала своеасаблівым брэндам Гомельскай вобласці. У рамках фестывалю юныя таленты будуць здзіўляць сваім вакалам, пластыкай і адточанасцю рухаў, віртуознай гульнёй на інструментах, а таксама майстэрствам у рамках конкурса малюнкаў сябруюць дзеці, сябруюць гарады. Месяц беларускага тэатра аб'яўлены на Беларусь-3. Увесь сакавік у эфіры толькі лепшыя пастаноўкі айчынных і замежных тэатраў, а таксама буйныя прэм'еры. Так, чарговы выпуск праекта «Майстры і куміры» прысвечаны аднаму з самых вядомых беларускіх тэатральных акцёраў, народнаму артысту Беларусі Віктару Манаеву. Больш за 30 гадоў ён грае на купалаўскай сцэне. У яго творчым багажы сотні вобразаў у тэатры і кіно. Праграму «Майстры і куміры» з удзелам Віктара Манаева глядзіце заўтра ў 11 гадзін 5 хвілін на Беларусь-3. І мастацтва, і тэатр, я думаю, могуць все ж таки прывесці чалавека к чалавеку. Вось. І калі мы спачуваем, вдруг глядач раптам спачувае героя, які на сцэне, таму ж адванчыку, таму нават тым быццам бы адмоўным персанажам, але ён усё адно ведае, ага, так нельга жыць, як жыве там гэты герой там на сцэне. У цэнтральнай частцы палаца Румянцавых і Паскевічаў праходзіць выстава «Плюс 1500. Новае паступленне ў музейны збор». Своеасаблівая штогадовая справаздача аб збіральніцкай дзейнасці музея. У экспазіцыі прадстаўлены як археалагічныя артэфакты, так і сучасныя творы мастацтва. Гэта дакументы, пісьмовыя крыніцы, фатаграфіі, узоры гісторыі, творы выяўленчага мастацтва і дэкаратыўна-прыкладной творчасці. Пазнаёміцца з набыткамі музея можна да 1 красавіка. У сталічных кінотэатрах працягваецца паказ легендарных спектакляў у межах міжнароднага праекта «Сіета HD». Якраз сёння гледачы маюць магчымасць убачыць прамую трансляцыю оперы Джоакіна Рассіні «Семіраміда» з Анджэлай Міт і Элізабет Дэшонг у галоўных партыях са сцэны Метраполітан-опера.
У аснове пастаноўкі аднайменны твор Вальтэра, галоўная ідэя якога прасякнута барацьбой з абсалютызмам і дэспатызмам. Пачатак трансляцыі ў 20 гадзін 55 хвілін. Далей пазнаёмімся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. У Японіі ўпершыню барыста замянілі робатам. Ён будзе працаваць у адной з кавярняў Токіа. Робат можа адначасова абслугоўваць да 5 пакупнікоў. Першага робата-барыста завуць Сойер. Скарыстацца яго паслугамі можа той, хто папярэдне аплаціў заказ. Потым трэба прасканіраваць чэк, і робат пачынае рыхтаваць каву. Робат варыць каву з дапамогай апарата, які зараз можа прыгатаваць 5 кубкаў напою. Звычайна ў кавярні рыхтуюць і падаюць каву 4 ці 5 барыста. З тым жа аб'ёмам працы Сойер спраўляецца ў адзіночку. Дзякуючы гэтаму ў будучыні кубачак кавы стане танней. Дарэчы, разумныя машыны ўжо дапамагаюць людзям у вырашэнні многіх праблем. Робатаў выкарыстоўваюць не толькі ў кафэ, але і ў гасцініцах. Так, у Токіа нядаўна адкрылі гатэль, дзе гасцей сустракае рабатызаваны персанал. У Гродзенскім абласным драматычным тэатры заўтра пакажуць сямейную камедыю «Свабодная пара». Сучасны італьянскі драматург Дарыо Фо, у п'есах якога вялікую ролю адыгрываюць імправізацыя, фарсавы пачатак, гратэска буфанада, ператварыў гісторыю мужа і жонкі, якія вырашылі жыць у шлюбе па законах свабоднай пары, у бліскучую камедыю. Калі ўзгадваюць на публіцы сваё шматгадовае сямейнае жыццё, яго героі мімаволі задаюцца вечнымі пытаннямі жыцця і спрабуюць вярнуць даўно згублены сэнс такіх паняццяў, як шчасце, каханне і сям'я. У Рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі наступным вечарам прапануюць да прагляду сямейную гісторыю «Пакуты ад здаровага сэнсу» па п'есе расійскага драматурга Сергея Рубе. Пад рамантычную музыку Эдварда Грыга мастацкі кіраўнік тэатра Александр Гарцуеў разгорне перад гледачамі камедыю, у якой розныя асабіста прожытыя моманты і мадэлі герояў ствараюць камічныя і часам абсурдныя сітуацыі. Сусветна вядомая выстава «The Art of the Brick» мастацтва Лего зараз прадстаўлена ў Мінску. У экспазіцыі больш за 100 маштабных фігур з кубікаў. Гэта творы мастацтва, сярод якіх сусветна вядомыя статуі і партрэты знакамітых людзей. Публіцы прапануецца з усіх бакоў агледзець сонечную сістэму, дэталёва разглядзець Парфенон, карціны «Пацалунак» Густава Клімта, «Крык» Эдварда Мунка і «Мону Лізу» Леонардо да Вінчы. А для самых маленькіх наведвальнікаў арганізавана гульнявая і забаўляльная зона, дзе можна сваімі рукамі стварыць шэдэўры з лего. Да дня нараджэння акцёра тэатра і кіно, кінарэжысёра, народнага артыста Беларусі Владзіміра Гасцюхіна тэлеканал «Беларусь-3» падрыхтаваў дакументальны фільм «Паглыбленне» Владзімір Гасцюхін. Гэта фільм-споведь, фільм-партрэт, які распавядае пра жыццё Владзіміра Васільевіча і знаёміць гледачоў з ключавымі момантамі яго творчасці. «Паглыбленне» Владзімір Гасцюхін глядзіце заўтра ў 14 гадзін 50 хвілін. Адразу па заканчэнні ў 15 гадзін 50 хвілін прапануем да прагляду драму «Наш браняпоезд», канешне, з мэтрам у галоўнай ролі. Вы меня в прошлом году на 20-летие в школу посылали? Посылали. Но зачем? Чтобы молодежи о войне в патриотическом плане рассказать. Вот я и рассказывал в патриотическом. Лагеря. Патриотическом. А почему бы и нет? На купалаўскай сцэне заўтра даюць класіку, камедыю «Чайка» па матывах знакамітай п'есы Антона Чэхава. Але ж у мастацкага кіраўніка тэатра Мікалая Пенігіна атрымалася «Чайка» на новы лад. Усё дзенне спектакль адбываецца ў прадчуванні апакаліпсіса. На фоне кадраў ядзернай катастрофы гучыць і знакаміты маналог галоўнай гераіні. Людзі, львы, арлы, курапаткі. І ў той жа момант людзі паводзяць сябе так, нібыта збіраюцца жыць вечна, сварацца, мітусяцца, крыўдзяць і знішчаюць адзін аднаго. А тым часам драматычны тэатр Мягоркага заўтра звернецца да гісторыі. Гледачоў чакае спектакль «Пані каханку», прысвечаны аднаму з самых багатых і ўплывовых магнатаў Вялікага княства Літоўскага. Галоўны герой спектакля – Карл Станіслаў Радзівіл, якога ў народзе звалі «Пані каханку». Дзень адбываецца ў 18 стагоддзі. У замку Радзівілаў чакаюць караля Станіслава Аўгуста Панятоўскага. І з яго прыездам пачынаюць адбывацца неймаверныя рэчы.
Сяляне вучацца лётаць, а падчас навуковых эксперыментаў з'яўляюцца неверагодныя вынаходкі. Чым скончыўся візіт і як гэта адбілася ў гісторыі ў дні сённяшнім, можна даведацца падчас спектакля ў Горкаўскім тэатры. У Нацыянальным мастацкім музеі працягваецца персанальная выстава Владимира Слабодчыкова «Сублімацыя формы», якая дэманструе рэтраспектыву формаўтваральнага прынцыпу скульптара на працягу ўсяго творчага шляху. Сублімацыя формы – гэта ў першую чаргу спроба пазбавіць форму матэрыяльнасці. Для Слабодчыкава адчуванні, пачуцці і ідэі пераносяцца ў спынены вобраз. Працуючы над сваімі творамі, ён падбірае неабходную пластычную мову, каб паказаць шматграннасць аб'екта і яго здольнасць увасабляць не толькі канкрэтна, але і абстрактнае паняцце. І яшчэ, напрыканцы года ў сталічнай афішы з'явілася дынамічная вострасюжэтная пастаноўка для дзяцей і дарослых «Мім». Гэта пластычны спектакль, які на мове цела распавядае пра тое, што звычайна не выказаць словамі. Дарэчы, чарговы паказ адбудзецца якраз заўтра на сцэне Дома літаратараў. Артем, здравствуйте. Недавно в Минске состоялась премьера пластического спектакля «Мим». Мне кажется достаточно смелым то, что режиссер, пока еще с небольшим творческим багажом, берется за такой сложный, почти элитарный жанр. Когда с самого детства, со школьной скамьи, ты лишен голосовых связок, не можешь говорить, потому что идет мутация, но тебе хочется быть на сцене, и ты знакомишься с таким жанром, как пластика тела, пантомима. И когда дальше ты понимаешь, что это очень тебе близко, и ты можешь выражать слова через пластику тела, и я с удовольствием продолжу работать в этом же жанре, поднимать даже этот жанр пантомима, который, к сожалению, в Беларуси мало развит. В спектакле заняты титулованные представители отечественного искусства, в том числе и композитор Дмитрий Долголев. А как удалось заинтересовать исполнителей своей идеей? Самое главное, наверное, это профессиональный подход, точная задача, которую ты ставишь перед композитором. Любовь к тому делу, что ты делаешь, и вера, тогда человек тоже загорается. И все-таки не было у вас страха перед признанными мэтрами отечественного пластического театра? Я уверенно это делаю, где-то амбициозно, но я не боюсь ошибаться. Я такой же ученик. Но сказать, что не надо браться, потому что кто-то это делает фантастически, я считаю, это неправильно. «Мим» заявлен как динамическая остросюжетная постановка для детей и взрослых. И при этом на сцене лирическая история. А как совместилось все в рамках одного спектакля? Это история любви, но почему остросюжетная? Потому что в первую очередь я до зрителя хочу донести мысль, что независимо от своей профессии ты должен оставаться самим собой и постараться достичь уровня художника. А как только ты начинаешь отклоняться от своих же принципов, в эту самую минуту начинает судьба давать тебе какие-то испытания. А лирика, потому что потрясающее музыкальное оформление и голос певицы, солистки молодежного театра эстрады Ольги Колесниковой дает романтику, эмоцию лирическую. Спектакль не только для взрослых, но и для детей. Поскольку премьера уже состоялась, вы уже знаете реакцию зрителей. Какая она была? Больше всего я боялся как раз-таки за одобрение детей и подростков. Почему для детей? Потому что «Мим» — это клоун, юмористический персонаж, который веселит. У детей была хорошая реакция, они не сидели в сотовых телефонах, они не галдели, только смеялись и поддерживали героев. Изюминкой вашего спектакля является еще и живое музыкальное сопровождение. Там есть несколько фонограммных музыкальных записей, а так, конечно, я хотел бы максимально погрузить зрителя в органический процесс. Это спектакль наш, меня, Дмитрия Долголева, Ольги Колесниковой, Дмитрия Машко. Работала большая команда, и я прислушивался и к ним, и учитывал их пожелания. Артем, спасибо вам и до встречи на спектакле. І пакуль гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.